Усім прывітанне на онлайн-прэзентацыі чарговай. Гэтым разам будзем гаварыць пра беларуска-аўстрыйскую літаратуру, літаратурныя сувязі. Вітаю ўсіх і хто слухае мяне цяпер у жывым эфіры, і тых, хто слухае пазней. Пакуль пачынаю, папрашу каго-небудзь напісаць, ці мяне добра чуваць, ці ўсё ў парадку з гукам. І дзякую ўсім, хто слухае, дзякую ўсім, хто будзе гэта слухаць пазней. Сёння першапачатковым пунктам адліку гэтай сустрэчы будзе беларуская публікацыя у часопісе Zwischenwelt, гэта аўстрыйскі часопіс. І Zwischenwelt гэта значыць міжсвецце. Якраз атрымала паведамленне, што гук добры, дзякуй вялікі, працягваю. Сёння я не буду трансляваць карцінкі, буду іх толькі паказваць так на экране, аналагава, бо мінулым разам былі ў мяне тэхнічныя праблемы, завіс экран, і значную частку карцінак я паказаць не змагла. Таму буду гэтым разам ужо рабіць так, каб гэтых тэхнічных накладак не было. Такім чынам, сёлета ў сакавіку, ўжо так пару месяцаў мінула, у аўстрыйскім венскім часопісе Zwischenwelt выйшла вялікая беларуская публікацыя «Zeit am Grat. Час на мяжы». І спачатку я раскажу ўвогуле, што гэта за часопіс. Яго выдае часопіс Zwischenwelt, выходзіць 4 разы на год, і яго выдае таварыства Тэадора Крамера, Тэадор Крамер Gesellschaft. І само таварыства і часопіс з'явіліся ў 1984 годзе, мае равеснікі. Пазней, у 1995 з'явілася таксама выдавецтва, якое выдае цяпер кнігі. І тэма гэтага часопіса, як напісана на вокладцы, літаратура, Widerstand, Exil, літаратура, супраціў і выгнанне. Увогуле, таварыства названае ў гонар Тэадора Крамера, аўстрыйскага паэта яўрэйскага паходжання. Пісаў ён, вядома, на нямецкай мове. І калі у часы Другой сусветнай вайны, а дакладней амаль адразу пасля аншлюса Аўстрыі Германіі ў 1939 годзе, яму давялося пакінуць родную краіну, Вену, і адправіцца ў выгнанне. І тады ў выгнанне, ў эміграцыю адправілася вялікая колькасць творцаў, і не толькі творцаў, людзей розных прафесій, творчых і не, з Аўстрыі. І калі вайна скончылася, ніхто іх назад не паклікаў, іх тут асабліва не чакалі. Што праўда, самога Тэадора Крамера паклікалі, але пазней, у 1957 годзе ён на запрашэнне аўстрыйскага боку вярнуўся ў Вену і неўзабаве памёр. Здаецца, прыкладна праз год, у 1958 годзе. І такім чынам часопіс Zwischenwelt і таварыства Тэадора Крамера былі створаныя для таго, каб з нейкім чынам сімвалічна вярнуць гэтых выгнаннікаў аўстрыйскіх. Першапачаткова вялося менавіта пра аўстрыйскіх выгнаннікаў часоў Другой сусветнай вайны, вярнуць іх імёны, вярнуць іх творчасць у аўстрыйскі кантэкст. Часам нават гэта ўжо вялося не пра саміх гэтых людзей, бо ўжо даволі шмат часу прайшло, а ўжо, напрыклад, пра іх дзяцей, якія таксама мелі нейкія ўспаміны, прыгадвалі пра бацькоў. І такім чынам, пачаўшыся як часопіс для такіх аўстрыйскіх выгнаннікаў, безумоўна, з часам дыяпазон тэмаў часопіса пашыраўся, і пачалі друкавацца і літаратары з іншых літаратураў, але агульная тэма гэта менавіта супраціў і выгнанне. І, напрыклад, апошнім часам даволі шмат публікуецца ў гэтым часопісе ўкраінскай літаратуры і матэрыялаў пра ўкраіну. І рэдактарка часопіса Астрид Нішкауэр, аўстрыйская паэтка, перакладчыца, літаратурны крытык, у нейкі момант ініцыявала падрыхтоўку гэтай беларускай публікацыі, бо яна сказала, што у Аўстрыі вельмі мала ведаюць пра беларускую літаратуру, і трэба нейкім чынам пакрысе гэтую сітуацыю змяняць. І яна запрасіла мяне падрыхтаваць, выбраць тэксты для гэтай публікацыі.
Я такое атрымала вельмі цяжкае заданне, бо гэта вялося пра 20 старонак. Было дакладна вядома, колькі гэта знакаў, колькі радкоў. Для мяне гэта быў вялікі выклік, бо мне, безумоўна, хацелася ўсю беларускую літаратуру адразу прадставіць, але трэба было ўсю гэтую літаратуру ўціснуць у 20 старонак. Таму я літаральна, выбіраючы тэксты, лічыла радкі, знакі, каб гэта ўсё змясціць у патрэбны такі дадзены аб'ём. У цэлым я выбрала такую канцэпцыю для гэтай публікацыі, што гэта будуць беларускія аўтары, якія пішуць па-беларуску і чые творы выйшлі ў апошнія некалькі гадоў. І каб гэта былі аўтары з розным бэкграўндам, з розных пакаленняў, тыя, хто засталіся ў Беларусі, і тыя, хто эмігравалі, і прычым у розныя краіны. Таксама я выбірала перадусім паэзію і эсэ, то бок я не думала пра тое, каб, напрыклад, браць раманы і фрагменты раманаў, то бок абмежавалася паэзіяй і эсэ, як такімі невялікімі тэкстамі, якія рэальна так падрыхтаваць для невялікай публікацыі. Я назову некалькіх аўтараў, якія прадстаўленыя ў часопісе. Вядома, не ўсе, не ўсіх назову, некаторых. Гэта Сабіна Брыло, Марыя Літвін і Алесь Бяляцкі, эсэ гэтых аўтарак прадстаўленыя. І таксама паэзія Сергея Прылуцкага, Уладзя Лянкевіча, Марыі Бадзей, Ганны Шакель, Юлі Цімафеевай, Альгерда Бахарэвіча, Артура Камароўскага, Дар'і Бялькевіч і іншых. Вельмі розныя аўтары, вельмі розныя тэксты, розныя тэматычна, але ахопліваюць розныя тэмы эміграцыі, жыцця ў Беларусі, за межамі Беларусі. Пераклады для гэтых публікацый рабілі цудоўныя перакладчыкі Ціна Вюншман, Томас Вайлер, Лотте Фрей, Францішка Фюксель і іншыя. Таксама ёсць у гэтым нумары і пераклад некалькіх тэкстаў з маёй канстытуцыі. Ёсць тут некаторыя аўтары з Беларусі, апублікаваныя таксама пад псеўданімамі. І якім чынам я выбірала гэтыя тэксты? Перадусім, часу было не вельмі шмат. То бок тыя кнігі, якія ў мяне былі пад рукой, паэтычныя, таксама там пазычала ў сяброў, глядзела, што ёсць у інтэрнэце. Мушу сказаць, што вельмі моцна мне дапамагло старонка Літрадыо. Здаецца, з 2024 года яна не абнаўлялася, вельмі шкада, але вялікія кампліменты камандзе, якая рабіла гэты праект. Спадзяюся, яшчэ ён ажывіцца, бо вельмі важныя эсэ, напрыклад, эсэ некалькі паэтычных падборак узятыя менавіта адтуль. Вельмі гэта была карысная старонка. І ёсць адчуванне, што вельмі не хапае якога-небудзь такога літаратурнага партала, дзе можна было б друкаваць нейкія тэксты, вось якія цяпер пішуцца, невялікія эсэ, апавяданні, вершы, можа, нейкія крытычныя нататкі. Спадзяюся, як-небудзь гэта з'явіцца. Таксама ёсць у гэтай падборцы інтэрв'ю, якое рыхтаваў беларускі ПЭН з Верай П. Не ведаем, хто хаваецца пад гэтым іменем, але гэта пра сітуацыю ў Беларусі. Вельмі пазнавальна, яшчэ раз пакажу, спрабую неяк, каб гэта было прыгожа злавіць. Вельмі пазнавальная на вокладцы калаж Юліі Цімафеевай. Ёсць таксама некалькі ў сярэдзіне, зараз спрабую таксама злавіць. Не вельмі добра, напэўна, відаць, але вось як ёсць, аздабляюць калажы Юліі Цімафеевай. Вельмі яскравая атрымалася і вокладка, вельмі кідаецца ў вочы. Апроч публікацыі ёсць таксама 4 рэцэнзіі на творы беларускіх аўтараў, якія выйшлі ў апошнія гады па-нямецку. Гэта кніга Юліі Цімафеевай «Рэжу гісторыю сабой», Віктара Жыбуля «Іх Цершнайде ді Гешихте», кніга Віктара Жыбуля, якая выйшла ў выдавецтве Хохрот Мінск «Мюрэнien Гёдлінг», кніга Альгерда Бахарэвіча «Голем ауспапір», папяровы голем, і кніга Тані Арцімовіч «Маніфест айнер Гартенлосен». Рэцэнзіі напісалі Анна-Марія Тюк і Астрид Нішкауэр.
падтрымала гэтую публікацыю фундацыя Фішер-Штіфтунг. Як я ўжо казала, вельмі розныя тэмы я спрабавала тут прыцягнуць тэксты з рознымі тэмамі, але перадусім гэта эміграцыя, жыццё Беларусі ў часы рэжыму, рэпрэсіі, жыццё ў розных краінах, як беларусы цяпер пачуваюцца ў розных краінах. І калі гэты часопіс выйшаў, трэба сказаць, што камунікацыю з немецкамоўнымі калегамі мне гэта палегчыла. Цяпер можна без лішніх словаў, проста калі вас цікавіць Беларусь, то прынамсі ёсць такі матэрыял, можна паглядзець штосьці, што пісалася пра Беларусь беларусамі у апошнія гады. Нейкі такі невялічкі, але ўсё ж такі зрэз. Таму таксама, калі камусьці трэба камунікаваць і расказваць, то я таксама магу параіць гэта як адзін з матэрыялаў, якімі можна карыстацца. І цяпер мне б хацелася такую трошкі ў шырэйшы кантэкст гэтую тэму змясціць. Перадусім, часопіс Цвішэнвэльт ужо не першы раз супрацоўнічае з беларускімі літаратарамі. Прыватна я ўжо не магу сказаць за ўсе публікацыі, але мне ўжо даводзілася улетку 2024 года таксама супрацоўнічаць з Цвішэнвэльтам. Покажу вокладку. Это нумар 3 за 2024 год, жнівень. На вокладцы, дарэчы, карціна такога мастака Фамакан Магаса з Малі, называецца «Патрэбная віза», такая даволі актуальная. Я ведаю, я расказваю пра гэта, бо я пазнаёмілася якраз у Аўстрыі з гэтым мастаком, і мы так з ім у адзін нумар трапілі. І у гэтым нумары часопіса таксама апублікаваны некалькі вершаў перакладзе на нямецкую мову з маёй кнігі «Канстытуцыя», а таксама апавяданне Уладзіслава Іванова, Цігарбацкага, перакладзе на нямецкую мову Сюзанны Коўтун і Матыяс Гёрыц. І, дарэчы, таксама я цяпер гляджу гэты змест гэтага нумара, і сёлета я пабачыла доўгі спіс польскай прэміі сярэднееўрапейскай літаратуры «Ангелюс», дзе, дарэчы, 2 беларускія кнігі ёсць, але таксама там ёсць украінская кніга украінскай пісьменніцы Юліі Ільюхі «Мае жанчыны», і фрагмент з гэтай кнігі ў нямецкім перакладзе таксама апублікаваны пад гэтай вокладкай. Так што усе мы так сустрэліся. Літаральна учора была прэзентацыя новага часопісу Цвішэнвэльт, ужо нумар 2 за 2026 год, наш беларускі быў нумар 1 2026 год, і ў ім таксама ёсць беларускі тэкст. Гэта пераклад фрагмента кнігі Вікі Біран «Я танцую», які на нямецкую мову пераклала Ірына Бондас. Так што спадзяюся, што і ў далейшым будзем з гэтым часопісам супрацоўнічаць. І калі паглядзець шырэй, як адбывалася беларуска-аўстрыйскае літаратурнае супрацоўніцтва, я вырашыла зірнуць на гісторыю гэтых адносінаў, і такія ў мяне атрымаліся 3 кропкі такія ў часе, вакол якіх адбывалася гэтае супрацоўніцтва. І, безумоўна, тое, што зараз раскажу, гэта далёка не ўсё, не гэта гісторыя беларуска-аўстрыйскіх літаратурных кантактаў не вычэрпваецца, але гэта нейкі такі кароткі першы агляд, які можна так за паўдня я рыхтавалася гэта ўсё сабраць. Па-першае, як мне здаецца, я не прэтэндую на тое, што гэта сапраўды першы, але это першы тэкст, які я знайшла, беларускі, у якім згадваецца Аўстрыя, гэта апавяданне «Рускі» Максіма Гарэцкага, напісанае ў 1915 годзе і апублікаванае ў часопісе «Полымя» ў 1925 годзе. Я расказваю аўстрыйцам пра гэта апавяданне, пра тое, што ў ім на полі боя, бо якраз ідзе Першая сусветная вайна, і якраз Першая сусветная вайна – гэта такі пункт сутыкнення трагічнага паміж беларусамі і аўстрыйцамі. Дык у гэтым апавяданні на лініі фронта сустракаюцца рускі салдат і аўстрыйскі салдат. Але калі мы на іх глядзім бліжэй, аказваецца, што яны насамрэч зусім не рускі і аўстрыец, а беларус і украінец. І гэтая сітуацыя шмат пра што гаворыць і пра нашы краіны, і пра тагачасную сітуацыю ў свеце.
Думаю, што гэта апавяданне добра вядомае. Думаю, што вы ведаеце, чым усё скончылася, што там адбылося, але калі раптам не ведаеце, то я вельмі раю перадусім чытаць гэтае апавяданне. Яно ёсць у інтэрнэце. Таксама можна паглядзець на Ютубе Андрэя Хадановіча вельмі цікавы выпуск, дзе ён разбірае падрабязна гэтае апавяданне. І яшчэ эсэ пра гэтае апавяданне ёсць у кнізе «Гамбургскі рахунак Бахарэвіча», і гэта эсэ называецца «Нехта трэці». Вось. А хто трэці, хто апроч гэтых двух, ці то рускага і аўстрыйца, ці то беларуса і украінца, хто трэці там стаіць, вы якраз з гэтага эсэ даведаецеся. Таксама можна знайсці кнігу ў інтэрнэце. Гэта быў першы пункт, Першая сусветная вайна. Другі пункт – гэта Другая сусветная вайна. І тут тэкст, да якога адразу хочацца звярнуцца, гэта альпійская балада Васіля Быкова, дзе дзеянне адбываецца ў аўстрыйскіх Альпах. Там гаворыцца, што гэта непадалёк ад аўстрыйскага гарадка. Я, праўда, так сёння хуценька перагледзела гэты тэкст, не кінулася мне ў вочы, што гэта за гарадок, таму, можа, хтосьці ведае дакладна. Але вось я не магу цяпер сказаць. І ў нейкім сэнсе Быкаў сапраўды быў у Аўстрыі, калі ён быў у войску падчас Другой сусветнай вайны, ён у тым ліку прайшоў і праз Аўстрыю і, напэўна, бачыў аўстрыйскія Альпы. Апавяданне выйшла ў 1964 годзе. Яго галоўныя героі – гэта беларус і італьянка, але таксама дзейнічае там і аўстрыец. Яшчэ адзін момант датычны Другой сусветнай вайны – гэта тое, што я знайшла інфармацыю пра тое, што аўстрыйскіх, а дакладней венскіх яўрэяў у 1941 годзе адпраўлялі у тым ліку сярод іншага ў мінскае гета. І вось з гэтай нагоды я падумала, што варта зірнуць яшчэ адзін вельмі важны, вельмі цікавы і складаны твор пра мінскае гета, які напісала Ганна Краснапёрка, беларуская пісьменніца яўрэйскага паходжання. Гэта кніга называецца «Пісьмы маёй памяці». Гэта, уласна, яе ўспаміны пра побыт у мінскім гета, куды яна трапіла падлеткам. Яна нарадзілася ў 1925 годзе, здаецца. І у гэтай кнізе «Пісьмы маёй памяці» яна вельмі падрабязна фіксуе падзеі, сведкамі якіх яна была, імёны людзей запісвае, падрабязна спрабуе ўзнавіць, вось, што там адбывалася. Ёй і некаторым чальцам яе сям'і пашчасціла, бо ў канцы 1942 года ім удалося ўцячы з гета, яна была ў партызанах. А кніга выйшла толькі ў 1984 годзе. Зноў жа, мая равесніца гэтая кніга. Яна перакладзеная на шэраг моў. Выйшаў даволі хутка пераклад на рускую з прадмовай Васіля Быкова, таксама на нямецкую, на ангельскую, на французскую. У інтэрнэце я знайшла інфармацыю, што ёсць гэты тэкст таксама на ідышы, не ведаю, не бачыла, і таксама ўрыўкі ёсць па-польску і па-нідерландску. Але па-беларуску гэтая кніга, пачынаючы, выйшла толькі раз у 1984 годзе, больш ніколі не выходзіла. І мне здаецца, што ёсць вялікая патрэба зноў, бо я думаю, што многія яе нават не чыталі. Я яе змагла прачытаць толькі дзякуючы адной цудоўнай асобе, якая мне проста адфатаграфавала і даслала гэты тэкст. Вось, таму, калі ёсць у вас магчымасць, то я вельмі раю таксама прачытаць «Пісьма маёй памяці» Ганны Краснапёркі. І вось я падумала перачытаць гэтую кнігу, перагледзець, ці няма там згадкі пра венскіх яўрэяў. Але, на жаль, не. Галоўная гераіня гэтай кнігі сустракаецца з дзяўчынкай нямецкамоўнай Інгрыд, але гэтая дзяўчынка з Франкфурта на Майне. Дзяўчынка ратуе яе падчас аднаго з пагромаў, потым ёй дораць нейкія рэчы, якія дапамагаюць ёй ператрываць у гета. Але вось такая адзіная, такая дробная, зусім, можна сказаць, аўстрыйская згадачка ў гэтым тэксце, што дзяўчаты слухаюць Моцарта там у нейкай музычнай скрыначцы. Ўсё ж такі венскіх габрэяў у гэтай гісторыі няма. Толькі ёсць вось венская музыка, Моцарт у страшных умовах мінскага гета. І вось ад Першай сусветнай вайны і да Другой сусветнай вайны ўжо можна
перанесціся ў сучаснасць. І наступны такі пункт гэта ўжо 2010 нават гады. У 2011 годзе у часопісе Архэ, часопіс Архэ выдае нумар, прысвечаны Аўстрыі. Гэта 9 нумар за 2011 год, называецца «Аўстрыя ад імперыі да нацыі». Укладальнік нумара, аўтар прадмовы, аўтар некалькіх публікацый там Сергей Смотрыченко. Я б вельмі хацела цяпер перачытаць гэты нумар, ужо больш ведаючы пра Аўстрыю, але, на жаль, мой асобнік ляжыць у Мінску. Пры жаданні можна нейкія асобныя публікацыі набыць у інтэрнэце, але там, на жаль, такая сістэма цяпер у Архэ, што кожную публікацыю трэба набываць асобна. Вось калі набыць усе, то гэта акажацца дастаткова дорага, таму калі тут мяне будзе раптам слухаць хтосьці з каманды часопіса Архэ, то можа ёсць нейкая магчымасць набыць электронны варыянт так цэлага нумару з нейкай зніжкай невялікай. Дык вось, у гэтым нумары, прысвечаным Аўстрыі, сапраўды разглядаецца гісторыя Аўстрыі, як яна ад вялікай аўстра-венгерскай імперыі, з якой ужо мы сустракаліся ў апавяданні Максіма Гарэцкага, ператвараецца ў звычайную нацыянальную дзяржаву, як гэта ўсё адбылося. Ёсць вельмі шмат там перакладаў такіх аўстрыйскіх класікаў 20-го стагоддзя, я трошкі пазней пра іх згадаю. Але таксама ёсць там і беларускія эсэ, такі раздзел, натхнёныя Грацам. Грац — гэта аўстрыйскі горад, другі па памеру ў Аўстрыі, але насамрэч даволі невялікі, нашмат меншы за Вену, знаходзіцца на поўдні у рэгіёне Штырыя. І у Грацы ёсць шэраг літаратурных стыпендый, не толькі літаратурных, для людзей з розных галінаў. Гэта і стыпендыя Культурфермітлунг Штайрмарк, і таксама стыпендыі ураду Штырыі. Розныя ёсць магчымасці, і там на гэтых стыпендыях бывалі розныя беларускія творцы. І вось у гэтым раздзеле з часопіса Архэ, натхнёныя Грацам, ёсць 2 эсэ, якія, як я думаю, напісаныя менавіта падчас побыту на стыпендыі ў Грацы. Адно з іх гэта эсэ Альгерда Бахарэвіча «Сверб у пальцах і ў пятках», а другое гэта эсэ Вальжыны Морт «Месяц вершаў і марозіва». Шэраг, як я ўжо казала, шэраг беларускіх творцаў бывалі на гэтых стыпендыях. Напрыклад, я размаўляла у Грацы, памятаюць, напрыклад, Алеся Разанова. І такія стыпендыі, безумоўна, даюць вельмі шмат не толькі для магчымасці ў творчай працы, але таксама абмену кантактамі і вось такога пашырэння ведання ў Аўстрыі пра Беларусь, а ў Беларусі пра Аўстрыю. Вось яшчэ адзін тэкст, кніга, нават ужо гэтым разам цэлая кніга, звязаная з Аўстрыяй, а дакладней з Грацам. Гэта такая аповесць Уладзіслава Гарбацкага «Меркс Грац». Не паглядзела, у якім годзе гэтая кніга выйшла, але зусім нядаўна, можа, 23, напэўна, год, не буду дакладна казаць. Гэта такая гісторыя кахання на фоне чумы і на фоне пандэміі каранавіруса, і таксама гісторыя любові да горада, бо вельмі падрабязна апісваецца ў гэтай кнізе Грац і сучасны, але таксама гістарычны падчас адной з вялікіх эпідэмій чумы. І аўтар сам казаў, што для таго, каб зразумець, як Грац у тыя гады выглядаў, ён хадзіў у архіў, вывучаў архіўныя дакументы. Таксама у дадатку гэтай кнізе ёсць некалькі нататак пра горад. І яшчэ Уладзіслаў Гарбацкі пісаў іншыя такія, больш такія турыстычныя, нават не зусім турыстычныя, нейкія часам смешныя, гумарыстычныя, часам такія разважальныя нататкі пра Грац, якія можна знайсці ў інтэрнэце. Можна пагугліць, напрыклад, тут такі тэкст «Беларускія матывы ў Грацы». І яшчэ адзін тэкст, ужо, напэўна, не звязаны са стыпендыяй, але звязаны з Аўстрыяй, выйшаў зусім нядаўна у анталогіі, якую выдала выдавецтва «Флямбаум». Дарэчы, кнігу Гарбацкага выдала выдавецтва «Скарына Прэс» лонданская. Вось анталогія эсэ пра суседзяў «Іду да вас, людзі», якое выдала віленскае беларускае выдавецтва «Флямбаум». Ёсць таксама тэкст пра Аўстрыю. Гэта
эссе Ольги Шпараги, оно называется, зараз я знайду вместе, каб не памыліцца, оно называется «Паміж траўмай і трансфармацыяй. Мой венскі досвед». Мне было вельмі цікава гэта эссе прачытаць, таксама вельмі раю і гэты зборнічак, і не зборнічак, такі сур'ёзны зборнік, і менавіта гэтае эссе пра Вену, дзе філосафка, аўтарка Ольга Шпарага піша не толькі ўласна пра Аўстрыю, а таксама пра свае суседзяў з рома-аўстрыйская перспектыва, болгара-аўстрыйская перспектыва. І гэта сапраўды вельмі венская перспектыва, бо Вена так прыкладна лічыцца, што 50% жыхароў Вены гэта эмігранты, якія гавораць на розных мовах. Таму вось гэтыя ўсе перспектывы тут будуць вельмі дарэчы. І вось гэта што датычыцца такой беларускай літаратуры, якая расказвае пра Аўстрыю. Як аўстрыйская літаратура бачыць Беларусь, я пакуль не ведаю, не магу яшчэ сказаць, таму перайду на такую прасцейшую, бліжэйшую мне тэму, гэта пераклады. Увогуле, калі гаварыць пра пераклады на беларускую мову, то тут не заўсёды лёгка размежаваць адразу, так не заўсёды кідаецца ў вочы, дзе нямецкая, дзе аўстрыйская літаратура, бо усе перакладаюць в асноўным перакладаюць з нямецкай мовы гэтую літаратуру, і таму вось трэба дакладна кожнае імя правяраць. Вось тое, што я зараз знайшла, я вам раскажу. І першыя, прынамсі, якія знайшла у гісторыі беларускага перакладу тэкст аўстрыйскі па-беларуску, гэта пераклад Рыльке Алексея Зарыцкага. Увогуле Райнера Марыя Рыльке перакладалі даволі многія беларускія перакладчыкі. Тут варта сказаць, што асноўныя пераклады зрабіў Васіль Сёмуха. Некалькі кніг выйшла, напрыклад, санеты Арфею і выбраная лірыка. І пазней, ужо не так даўно, у серыі «Паэты планеты», якую выдаваў Зміцер Колас, выдавец Зміцер Колас, цяпер палідзняволены, таксама выйшла выбраная Райнера Марыя Рыльке. Яшчэ адна кніга з «Паэтаў планеты» з аўстрыйскай літаратуры — гэта вершы паэта-экспрэсіяніста Геарга Тракля. Таксама Васіль Сёмуха пераклаў на беларускую мову, а таксама Лявон Баршчэўскі. Яшчэ адзін аўтар так някепска прадстаўлены ў беларускіх перакладах — гэта Густаў Майерынг. Ёсць дзве кнігі, калі вы памятаеце, такая чорная серыя была у выдавецтве Змітра Коласа, такія чорнага, я маю на ўвазе вокладкі чорнага колеру. І Майерынг там ажно дзве кнігі мае: «Голым» і «Ноч Вальпургіі», «Белы дамініканец». Асобна голым, асобна вось гэтыя два творы пад адной вокладцы. Таксама ў перакладзе Васіля Сёмухі. І яшчэ нейкія паасобныя апавяданні перакладаў, як мінімум адно вось на часопісе, інтэрнэт-часопісе «Прыйдзі свет» можна прачытаць «Чалавек на бутлі». Добрае пытанне пра Франца Кафку. Часта пра яго пішуць як пра аўстрыйскага пісьменніка, хаця насамрэч гэта пісьменнік, які пісаў па-нямецку, аднак нарадзіўся і жыў у Празе, меў габрэйскае паходжанне. Я вось паглядзела цяпер на нямецкамоўнай Вікіпедыі, ён пазначаецца як пісьменнік, пражскі пісьменнік габрэйскага паходжання часоў Аўстра-Венгерскай імперыі. Таму мы тут так асабліва на ім спыняцца не будзем, але на всялякі выпадак скажу, што 2 тамы выйшла ў перакладзе Лявона Баршчэўскага, даволі шмат апавяданняў ёсць гэтага аўтара па-беларуску. Штэфан Цвайг, яшчэ адзін аўстрыйскі класік, таксама мае сваё выданне па-беларуску, называецца «Пякучая таямніца». У 1994 годзе выйшла ў перакладзе гэтая кніга Уладзіміра Чапегі. Як я ўжо казала, даволі шмат перакладаў з аўстрыйскай літаратуры было вось у тым нумары часопіса «Архэ» за 2011 год. Там вось такія проста ключавыя для разумення аўстрыйскай літаратуры імёны. Ёсць часта гэта альбо эсэ, альбо апавяданне, альбо нейкі фрагмент большага твора, напрыклад, рамана. То есть там прадстаўлены Роберт Музіль, і Штэфан Цвайг, і Йозеф Рот, Інгеборг Бахман, Томас Бернхард, Эльфрыда Ялінек, розныя фрагменты з розных твораў і розныя перакладчыкі, не буду зараз іх усіх называць. Яшчэ 2 апавяданні Артура Шніцлера, Уладзіміра Папковіча там выходзіла.
Трошкі было паэзіі пра гэта таксама трошкі пазней. І што цікава, і вось мне вельмі шкада, што ў мяне няма цяпер гэтага асобніка пад рукой, не магу прачытаць, а было б вельмі цікава. Тэкст Алега Гардзенкі, там быў апублікаваны гісторыя беларусаў Аўстрыі. Так, наступны пераклад, які тут хочацца згадаць, трошкі назад я так пераскочыла. Выходзіла ў 2004 годзе такая кніга «У танцы ліхтароў», білінгва, яе ўклала Вольга Іпатава. І што цікава, вот як я казала, што часам не размяжоўваецца вось нямецкая, нямецкамоўная паэзія, дык вось на вокладцы гэтай кнігі напісана, што гэта сучасная нямецкая паэзія, а ўнутры ўжо напісана, што гэта нямецкамоўная паэзія, бо сапраўды там ёсць і уласна нямецкія аўтары, і аўстрыйскія, і, здаецца, хтосьці са Швейцарыі, і нават, напрыклад, там ёсць Роза Аўслендер, якая нарадзілася ў Чарнаўцах, то бок тут даволі цяжка вызначыць прыналежнасць гэтай паэткі, тут пісала яна па-нямецку. І розныя перакладчыкі таксама працавалі над гэтай кнігай, але вось канкрэтна з аўстрыйскіх паэтак там прадстаўленыя Фредэрыка Майрокер, Інгеборг Бахман, Эрых Фрыд, Крыстына Лявант, і іх перакладалі Сергей Захоннікаў, Ніна Мацяш, Людка Сільнова, і штосьці, здаецца, сама Вольга Іпатава перакладала. Так, цяпер вось наступны быў Архэ, потым у Архэ таксама, дарэчы, друкаваліся пераклады Фредэрыкі Майрокер, вельмі важная аўстрыйская аўтарка, не так даўно яна памерла. Вось для Архэ ўжо яе вершы перакладала Вольга Гапеева. І я так думаю, што Вольга Гапеева сапраўды шмат пераклала аўстрыйскай паэзіі, проста што ў мяне няма магчымасці, няма доступу да ўсіх часопісаў сабраць. Думаю, што нашмат больш аўстрыйскай паэзіі маем па-беларуску раскіданай па розных публікацыях. Вось яшчэ адну публікацыю я знайшла. У часопісе «Верасень», падборка 2016 года. Гэта нумар 14 часопіса. Ёсць там такая публікацыя «Маладая літаратура Аўстрыі». Лёгка знайсці гэты часопіс, бо ён ёсць на сайце камунікату. Дарэчы, калі нехта яшчэ не ведае, што пасля хакерскай атакі сайт камунікату ўжо аднавіўся, не ведаюць у поўным аб'ёме, але вось прынамсі сёння Верасень мне ўдалося там спампаваць і паглядзець гэтую публікацыю. І гэтыя тэксты, гэта маладыя паэзіі, маладыя паэты, паэткі, творцы аўстрыйскія, іх на беларускую для гэтага часопіса пераклаў Яўген Беласін. І заяўляецца там гэта як такі пачатак серыі, можа, публікацый аўстрыйскіх аўтараў, але вось я прагледзела наступныя нумары, здаецца, няма. Таму гэтая задума, напэўна, напоўніцу не рэалізавалася, але вось адзін тэкст ёсць. Нешта таксама з аўстрыйскай паэзіі можна знайсці на сайце часопіса «Прыйдзе свет». Як мінімум ёсць там пераклады мае Кацярыны Маціеўскай з некалькіх вершаў Рыльке і некалькіх вершаў Тэадора Крамера, пра якога я гаварыла на пачатку. Цяпер яшчэ пра некалькі кніг раскажу. Кніга, так, што тут выйшла у 2018 годзе, выйшла па-беларуску кніга Марціна Полака, аўстрыйскага перакладчыка, журналіста, пісьменніка «Затушаваныя краявіды», якую пераклала Вера Дзядок. На прэзентацыі нават сам аўтар быў, ён таксама летась памёр. І для мяне гэта адзін з найважнейшых сучасных аўстрыйскіх аўтараў. На жаль, я не ведаю, ці дасяжная дзесьці кніга у беларускім перакладзе «Затушаваныя краявіды». Я яе чытала, у мяне ёсць такі украінскае выданне Марцін Полак «Атруены пейзажы». Зараз пагляджу, хто пераклаў. З нямецкай пераклала Неля Ваховска. І вельмі цікавая гісторыя самога Марціна Полака. Ён даследуе у шэрагу сваіх твораў гісторыю сваёй сям'і, якая была па-рознаму заангажаваная ў падзеі Другой сусветнай вайны. Уласна, ягоны бацька у тым ліку удзельнічаў у карных аперацыях, у забойствах людзей падчас Другой сусветнай вайны, яўрэяў.
І гэтую гісторыю Марцін Полак даследуе гісторыю сваёй сям'і і ўвогуле масавыя забойствы падчас другой сусветнай вайны гэта адна з ягоных тэмаў і ўласна затушаваныя краявіды ці атруены пейзажы па-ўкраінску. Гэта кніга прысвечаная таму, як ваенныя злачынствы змяняюць ландшафты, што насамрэч у прыгожых лясах пад прыгожымі пагоркамі могуць дагэтуль хавацца вельмі шмат магілаў непахаваных людзей, годна непахаваных людзей, якія былі забітыя падчас розных войнаў, канфліктаў, і што гэта абавязкова тая справа, якую мы мусім рабіць, гэта расследаваць гэтыя злачынствы, высвятляць гісторыі гэтых людзей, шукаць іх імёны і узнаўляць іх гэтыя падзеі. Вельмі цікавая лекцыю Марцін Полак у 2024 годзе па-англійску прачытаў у інстытуце венскім ІВМ. Гэта лекцыя, уласна, такое падсумаванне ягоных і расследаванняў злачынстваў свайго бацькі і гэтых даследаванняў ландшафтаў называецца «The Long Shade of a Sinister Past, a Never-Ending Story». Доўгі цень злавеснага мінулага, гісторыя, якая ніколі не заканчваецца. Вельмі раю гэтую лекцыю, яна вісіць на Ютубе ІВМ, можна паглядзець у любы момант. Вельмі цікава таксама падсумаванне дзейнасці гэтага вельмі важнай, значнай для аўстрыйскай літаратуры асобы. Яшчэ адна кніга з аўстрыйскай літаратуры выйшла ў 2023 годзе. Яе выдаў Роман Цымбераў, выдавец, які, на жаль, памёр гэтай зімой. Тут два творы пад адной вокладкай. Тэадора Герцля, таксама вельмі венскі аўтар, пераклаў іх, зараз скажу, «Старая новая зямля» і «Яўрэйская дзяржава». Пераклаў гэтыя творы Ігар Крэпс. Галоўная тэма абодвух гэтых твораў – гэта спроба зразумець, як габрэям жыць, як ім будаваць сваю дзяржаву, увогуле развагі пра гэтыя габрэйскія супольнасці. Але, як я казала, «Старая новая зямля» – гэта, апроч усяго, вельмі венскі твор. Тут частка значная гэтага твору адбываецца ў венскіх кавярнях ці нейкіх іншых венскіх мясцінах. Яны такія даволі пазнавальныя, такі дух пачатку 20-го стагоддзя вельмі моцна у гэтай кнізе прысутнічае. І цяпер я перайду да аўстрыйскіх перакладаў, да перакладаў беларускай літаратуры на нямецкую мову, якія выйшлі ў Аўстрыі, бо на нямецкую мову, безумоўна, выходзіць нашмат больш твораў, і я таксама не мела магчымасці нейкага зусім глыбокага занурання ў гэтую тэму, таму раскажу толькі пра 4 кнігі, якія выйшлі літаральна ў апошнія гады. Па-першае, гэта кніга Ольгі Гапеевай «Camel Travel» у перакладзе Томаса Вайлера. Выйшла ў 2021 годзе у выдавецтве «Дрошель». Наступная кніга, і я яе нават пакажу, бо яна ў мяне ёсць. Гэта кніга Дар'і Бялькевіч «Слёзы на ветер. Tränen für den Wind». Вершы Дар'і Бялькевіч пераклала Лотте Фрей. І кніга выйшла ў 2022 годзе у выдавецтве «Корректур» з удзелам аўстрыйскага Пэна. Наступная кніга, якую, напэўна, усе вельмі добра ведаюць, гэта кніга «Па што ідзеш воўча» Евы Віжнавец, якая ў нямецкім перакладзе Ціны Вюншман выйшла ў 2023 годзе пад назвай «Was suchst du, Wolf». І яшчэ адна кніга, таксама Ольгі Гапеевай, выйшла ў 2024 годзе, роман «Самота», ён так і называецца ў нямецкім перакладзе, то бок гэта, я так думаю, бо кнігу ў руках не трымала, напэўна, гэта тое, што па-беларуску называецца «Самота, якая жыла ў пакоі насупраць», яна называецца «Самота» ў нямецкім перакладзе, і гэта пераклад на нямецкую зрабіла зноў жа Ціна Вюншман, а таксама Маціяс Гёрыц.
Вось, як я казала, у цэлым тое, што кнігі выдаюцца ў Аўстрыі, гэта не значыць, што яны існуюць толькі ў Аўстрыі і наадварот. Напрыклад, вось я неяк зайшла тут у Вене у адну кнігарню, і там ёсць паліцы з рознымі нацыянальнымі літаратурамі, і вось там была паліца польскай літаратуры, напрыклад, украінскай літаратуры, чэшскай літаратуры, і тут такая паліца усходнееўрапейская літаратура. І як вы думаеце, што там можа быць? Там было, напэўна, 3 ці 4, напэўна, нават 3 кнігі, дакладна, кнігі беларускай літаратуры. Гэта Альгерд Бахарэвіч «Дзве душы», Вольга Гапеева «Самота», Максім Гарэцкі «Дзве душы». Гэтую кнігу, яна была перакладзеная раней, але зусім нядаўна выйшла перавыданнем у Германії, здаецца, не ў Аўстрыі, але не буду таксама дакладна сцвярджаць. І вось побач з гэтымі стаяла яшчэ адна самотная кніга кагосьці з літоўскіх аўтараў. Там вось такім чынам усходнееўрапейская літаратура гэта не украінская, не польская, не чэшская, гэта вось беларуская і літоўская. І я паспрабавала пагаварыць з прадавачкай, што вось чаму у вас для некаторых літаратураў асобная паліца, а тут вы вось так не размежавалі. Ну і прадавачка сказала, што гэта не я вырашаю, я пагавару, але вось нядаўна зноў заходзіла, нічога не змянілася. Толькі літоўскіх кніг, напэўна, там ужо больш, чым адна, можа, 2 ці 3. Вось. І апошняе, пра што я хачу сёння расказаць, гэта яшчэ пра часопісы, якія апошнім часам аўстрыйскія выдавалі, рабілі нейкія беларускія публікацыі. Як я ўжо казала, як я ўжо пачынала з часопіса «Цвышедвель», з якім супрацоўнічаю, але вось, напрыклад, зараз скажу, 2023 годзе у аўстрыйскім часопісе «Веспеннест», літаральна «Асінае гняздо», таксама выйшла некалькі беларускіх аўтарак у нямецкім перакладзе. Імёнаў называць іх не буду, наколькі я ведаю, як мінімум некаторыя з іх цяпер знаходзяцца ў Беларусі, але скажу, хто пераклаў на нямецкую мову. Перакладчык гэта ўжо неаднаразова згаданыя сёння Ціна Вюншман, Томас Вайлер, а таксама Андрэас Стрэтнер і Францыска Цверг. Вось, 23 год. І даволі шмат супрацоўнічае з беларускімі аўтарамі грацаўскі часопіс «Манускрипты». Я пакажу адзін з нумароў, але насамрэч шмат у якіх нумарах былі беларускія аўтары і аўтаркі. Я дакладна ведаю, што ў ім публікаваліся пераклады твораў і Вальжыны Морт, і Юлі Цімафеевай, і Альгерда Бахарэвіча, і Вольгі Гапеевай. А Вольга Гапеева увогуле летась, у 2025 годзе, атрымала прэмію часопіса «Манускрипты», «Манускрипты прайз des Landes Steiermark», штырійская прэмія часопіса «Манускрипты». І таксама у 2019-2020 годзе Вольга была Грацер-Штатшхайберін, то бок як гарадской пісьменніцай горада Граца. Імаверна, у той час мусілі выходзіць публікацыі ў «Манускрипты» і Вольгі Гапеевай. Мае тэксты таксама выходзілі, магу пахваліцца, што фрагмент кнігі «Час пустазелля» ў перакладзе Ціны Вюншман быў апублікаваны у «Манускрипты» ў 2024 годзе. І вось у гэтым нумары, гэта апошні нумар за 2025 год. Зараз траплю «Манускрипты». Мне вельмі падабаецца ягоная вокладка. І сам гэты нумар прысвечаны такому ушанаванню у памяці пра генацыд у Срэбраніцы. Якраз летась было 40 гадоў з тых падзей. І у часопісе публікуюцца эсэ аўтараў з розных краінаў, якія нейкім чынам адгукаюцца на гэтую тэму, спрабуюць са сваёй перспектывы пра яе напісаць. Ёсць тут і нямецкія, аўстрыйскія, украінскія, харвацкія, баснійскія аўтары. Ну і вось я для гэтага нумару пісала такое пра генацыд у Срэбраніцы з беларускай перспектывы. Так, маё эсэ называецца «Супраць нябачнасці», пераклала на нямецкую мову Ціна Вюншман.
і па-беларуску гэты тэкст не выходзіў, бо зноў жа не вельмі зразумела, дзе цяпер можна друкаваць нейкія такія невялікія тэксты. Вось таксама першы нумар часопіса манускрыпты за гэты год 2026 ёсць маё апавяданне, і я вяртаюся да тэмы тэкстаў пра прац, напісаных на стыпендыі, бо ўзімку 2000 з гэтай зімой, са снежня да лютага, я была таксама ў працы на стыпендыі і напісала пра гэта апавяданне. Гэтае апавяданне называецца па-ангельску, ну, я її написала по-білоруську, але назву по-ангельску Friendly Alien, такий, як це можна сказати, доброзичливий чужинець, іншопланетник. Так називається будинок Грацівського музею, Кунстхалі, не Кунстхалі, ну, мастацкага музея. І, уласна кажучы, гэтае апавяданне такое маё ўжо грацаўскае апавяданне таксама на беларускую мову, на нямецкую мову з беларускай пераклала Ціна Вюншман. І зусім нядаўна выйшаў свежы нумар часопіса манускрыпты, дзе таксама ёсць беларуская публікацыя, а дакладней беларуска-украінская. У ім надрукаваныя дзве беларускія аўтаркі і дзве ўкраінскія у нямецкім перакладзе з прадмовай Вольгі Гапеевай і Елены Укольнік. Беларускія аўтаркі гэта Ліяна Кахановская і Дар'я Трафімова, украінскія Кацярына Кроха і Еўгенія Сафонова. Пераклад зрабіла на нямецкую мову Елена Укольнік. Карацей, у найноўшым нумары часопіса манускрыпты таксама можна чытаць беларускія тэксты ў нямецкім перакладзе. Спадзяюся, што ўсе гэтыя супрацоўніцтвы і з аўстрыйскімі часопісамі і, можа, з нейкімі іншымі аўстрыйскімі інстытуцыямі прадоўжацца, што ў нас будзе з'яўляцца больш перакладаў і з аўстрыйскіх літаратуры на беларускую, і з беларускай літаратуры на нямецкую мову ў Аўстрыі, каб рабіць іх больш дасяжнымі. На гэтым думаю, што я закончу. Калі раптам ёсць нейкія пытанні, пішыце ў каментары. Калі пытанняў няма, то зычу ўсім добрага дня, вечару ці які яшчэ ў вас час дня. Дзякуй, што паглядзелі, і ўсяго добрага.